Ганну Мелеш, урывок из роману «Завея снежень». Ганна была довольная, што школа жила з ранку до позняга вечара. Толькі перад вечарам і ў пачатку вечара, гадзіны 2-3, маўчалі пустыя класы. Тады ўвальваліся хлопцы, дзядзькі, цёткі, уціснуўшыся ў світах і кожухах у дзіцячыя парты і між доўгіх сталоў разгортвалі па загаду Параскі газеты і кніжкі, чыталі, адказвалі ёй. Часам збіраліся самі на сход, гаманелі, крычалі, іншы раз да мацюкоў абмяркоўвалі свае артельскія справы, дымілі так, што ў калідоры кашлялі. Раз сабралася купка маладых, дзверы зашчапілі з карыдора, развучвалі з Параскай спектакль. Доўгі, нязграбны хлопец Мікалай, запхнуўшы пад сарочку згорнуты пінжак, паказваў пузатага багацея кулака. Другі, трохі шапялявы апанас, выдаваў сябе папа. Злосны Мікалай з хітрым апанасам згаворваліся, як настрашыць людзей, каб яны баяліся ісці ў калектыў. Удвух яны пускалі ўсялякія плёткі, гразіліся Божаю караю, і людзі дрыжалі перад калектывам і адмаўляліся ісці. Але прыходзіла Параска, смелая і разумная камсамолка з горада, выкрывала плёткі кулака і папа, звала людзей у калектыў, і людзі дружна падымалі рукі за калгас і спявалі інтэрнацыянал. Параска ў чырвонай хустачцы, завязанай ззаду, з белай і з кароткімі рукавамі кофтачцы, не толькі з запалам гаварыла за камсамолку, але і паказвала Мікалаю апанасу, усім іншым, як трэба ім хадзіць, гразіцца, паказваць страх. Пакуль дайшлі да канца п'есы, Параска стамілася, але гаварыла весела, падбадзёрвала ўсіх. Згарнуўшы сшытак з п'есаю, задаволена сказала, што будзе добрая пастаноўка. Ужо калі засталіся адны, падміргнуўшы Ганне, пагразілася, што ў новай п'есе і Ганна падбярэ ролю. Ганна смехам жа адказала, што нічога, мабыць, у яе не выйдзе, не здатная Ганна на такія штукарствы.